Пытанне ўсім вельмі прыемна ўдзельнічаць у гэтай ініцыятыве Free Muse, паказаць пару песень. Адна з іх будзе песня вельмі старая, ёй 22 гады, называецца на паветраны шар, другая будзе наймаладзейшая, самая маладая песня на гэты момант, яна называецца, страшна называецца «Ворагі народу». Вось, і мы вам выканаем гэта ўсё сваім складам, гуртом «Вольскі». Калі штосьці яшчэ трэба сказаць пра сітуацыю ў Беларусі, вы мусіць ведаць, хто не ведае, я магу сказаць, што ў нас 26 гадоў, цягам 26 гадоў быў аўтарытарызм такі, як сказаць, стабільны аўтарытарызм. Некаторы час масам народу гэта падабалася, таму што было спакойна, плацілі мала, але стабільна. Але ёсць нейкая такая чырвоная лінія, пра якую часта зараз, дарэчы, гавораць у нас нашы ўлады, якую яны ж і перайшлі, і штосьці зламалася, і народу ўжо ўсё гэта не падабаецца. Вось, і ў сэнсе дабрабыту не вельмі добра, але ў сэнсе свабоды зусім кепска. Цяпер яшчэ пачынаюцца розныя абсурдовыя такія дзеянні, тыпу на вечар перакрыць межы, альбо адлічаць студэнтаў, якія заклікаюць да страйку. Там пакуль што адлічылі з аднаго універсітэта блізу 25 чалавек, у іншых сітуацыях таксама. Дзіўна, што гэтым займаюцца выкладчыкі, некаторыя рэктары, якія раней зарэкамендавалі сябе як такія нармальныя людзі, сумленныя людзі, цяпер як бы яны ўжо перайшлі пра сваё сумленне. Ну і карацінна адбываецца на вуліцах такое безмежжа сілавых структураў. Пра гэта вы можаце пачытаць у інтэрнэце, пра гэта вы можаце паразмаўляць з тымі, хто больш дасведчаны. Гэта паўсюль ёсць гэта інфармацыя. Так што, калі ласка, а мы, як музыкі, мы суправаджаем наш народ, мы народу дапамагаем перажыць гэтыя часы, я спадзяюся, пішам для яго песні, даем надзею, як заўсёды. Ну, мы гэтым займаліся ўсе гэты 26 гадоў, зараз проста трэба гэтым займацца больш мэтанакіравана, больш актыўна. Ну, мы гэта і робім. Першая песня «Паветраны шар», напісаная ў 1997, здаецца, годзе. 23 гады ці 22, не 97, 8, недзе так. Песня, ну, сэнс песні, вы паправляеце тэкст. Вось, там яшчэ ёсць такія у словах, ёсць такая, такія радкі, якія зараз не актуальныя. Там ёсць такое «глядзець на брудны горад» і «крэнцць мемуары». Тады горад быў бруднаваты ў нас, але, ведаеце, за дыктатурой, звычайна, ўсё чыста вельмі. І вось ўжо прайшло колькі гадоў, і горад цяпер чысты. Ну, адносна, цэнтр чысты весь. Я не кажу пра двары там, пра розныя. Но тым не меней, ёсць такія адмысловыя людзі, якіх выганяюць на вуліцы, на ўсё прыбіраюць. Таму ў нас ёсць такі брэнд, што Менск – гэта найчысцейшае месца ў свеце. Вось. Таму цяпер гэты радкі як бы не зусім адпавядаюць рэчаіснасці. Прыемнае праслухоўванне. Я Лявон Вольскі, беларускі музыка. Яшчэ раз рады, што Safe Music нас запрасіў да ўдзелу ў гэтым мерапрыемстве. Дзякую. Окей, тут усё окей, толькі дыхаць мне з кожным днём цяжэй. Паветра зусім няма, колькі не дыхаю, усё дарма. Глядзець на брудны горад і крэмзаць мемуары, не варта вачэй і не варта рук. І я гляджу на зоры, і я гляджу на хмары, і слухаю ўласнага сэрцю стук. Падымі мяне панад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне на віду снёю, падымі мяне паветраны шар. Ляціць на зямлёй, ляціць, бачыць гарады, бачыць сто дарог. Глядзець на мяне, глядзець, сонным позіркам будзе мой народ. А нешта вырашацца, прыспеў на пэўны час, паветрам свабоды дыхаю я. Унесіся б я ды праца і сто неадкладных страў, якія сто разоў я адкладаў. Падымі мяне панад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне на віду снёю, падымі мяне паветрам.
подними меня небо над землею, подними меня небо, снежный обшар, подними меня ненавидной снёю, подними меня небо, ядраный шар, подними меня небо над землею, подними меня небо, снежный обшар, подними меня ненавидной снёю, подними меня небо. Другая песня будзе найноўшая у гэтым годзе, напісаная мной разам з прадусарам, маім нарвежскім, Снорра Бергерудам. Называецца «Ворагі народу». Яна наўпрост гаворыць пра тое, што адбываецца ў нас на вуліцах і ў нашай краіне цяпер. Пекельным, у огне пекельным, гаса не возлежа.